Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час мы з вами абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі з кіраўніком Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктарам палітычных навук, сябрам вольнай Беларусі Паўлам Усавым, нашым рэгулярным пастаянным экспертам у штотыднёвай нашай аналітычнай праграме. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый. Тут яшчэ мы не пачалі, ужо напісалі нам такое напоўд жартоўнае, але і напоўсур'ёзнае пытанне. Можна не адказваць, просто я так думаю, яно добра гэтае пытанне зараз вызначыць скіраванасць у прынцыпе нашай сённяшняй размовы. Хейджигер піша: патрабую аналітыку ад Паўла, ці могуць пакістанскія пратэстоўцы скінуць урад Пакістана, а заадно і Лукашэнку, каб 2 разы не хадзіць, як казалі у савецкай камедыі. Сапраўды пытанне і троху камедыйнае, хаця і не зусім, але менавіта пра паўстанцы, пратэсты і паўстанні мы найперш сёння будзем і гаварыць, узгадаўшы тым больш, што сёння дзень пачатку паўстання слуцкага збройнага чыну. Менавіта ў гэты дзень слуцкі збройны чын беларускія вайскоўцы уступілі у першае сутыкненне вайсковае з расійскімі прамаскоўскімі бальшавіцкімі камуністычнымі гэтымі дзеячамі, акупантамі, можна сказаць. Дарэчы, спадар Павел, а вот мяне заўсёды цікавіла гэтае пытанне. Мы шмат чуем і кажам пра тое, што вось калабаранты, калі прыйшлі нямецка-фашысцкія захопнікі на тэрыторыю Беларусі, вось пэўная частка беларусаў пайшло на службу там да немцаў, там тое-сёе, калабаранты і гэтак далей. Калі прыйшло бальшавіцкае войска акупацыйнае на тэрыторыю Беларусі у там 18, 19, 20 годзе, я уже не кажу про 39 год заходнюю Беларусь, і тыя беларусы, якія пачалі супрацоўнічаць з гэтай уладай, іх можна называць калабарантамі? Канешне, не тое, што можна, так яно і было, і тыя людзі, якія супрацьстаялі расійскай акупацыі, пачаўшы ад падзелаў Рэчы Паспалітай, скончваючы паўстаннем Каліноўскага, паўстаннем лістападзе 1931 году, яны разглядаліся Расіяй як ворагі і вынішчаліся фізічна, высяляліся сем'ямі цэлымі з тэрыторыі сучаснай Беларусі. Пасля паўстання 1863 году каля 30 тысячаў прадстаўнікоў беларускай, літоўскай, польскай шляхты было выслана. Гэта эліта ў тыя часы. Я ўжо не кажу пра тых, колькі там было забіта. Забіта былі некалькі дзесяткаў тысячаў, не толькі сялян, але якраз такі і шляхты. І так адбывалася з кожным паўстаннем. Таму і, дарэчы, у падаўленні, зрэшты, вельмі часта тых же самых паўстанняў бралі ўдзел былая шляхта, тая ж польская, там, ці літоўская, ці беларуская. Можна нават прыгадаць 1812 год, калі Наполеон сфарміраваў армію Вялікага княства Літоўскага, у яе запісалася там каля 20 тысячаў чалавек у першыя тыдні пасля таго, як Наполеон увайшоў у Вільню. І самая вялікая памылка Наполеона была якраз такі ў тым, што, дарэчы, пра гэта яму казаў і Касцюшка, што ён не стварыў, не аднавіў Вялікага княства Літоўскага. Вось калі б ён перад тым, як пайсці на Маскву, аднавіў бы дзяржаўнасць вялікую і незалежнасць Вялікага княства Літоўскага, яму не трэба было, ён бы не страціў усё сваё войска. Пайшоўшы на Маскву, ён бы меў бы моцнае тыл, моцную падтрымку, лагістыку, але вырашыў, што землі Вялікага княства Літоўскага, як і царства польскае, каралеўства, якую ён там на пачатку стварыў, гэта будуць землі для гандлю з расійскай імперыяй. Дарэчы, тое ж самае рабілі і немцы пасля таго, як тэрыторыя Беларусі была акупаваная перад берасцейскім мірам. Калі яшчэ трывала вайна, яны не жадалі фарміраваць на нашай тэрыторыі моцных дзяржаўных структур. Тое, што яны зрабілі ў Польшчы, напрыклад, тое, што яны зрабілі часткова ў Літве. У 1916 годзе яны стварылі
у рэгенскую Польшчу, то бок фармальна аднавілі там структуры ўлады дзеля таго, каб адарваць Польшчу ад на вось гэтай тэрыторыі, якой уваходзіла так званае каралеўства польскае, царства польскае, каб адарваць палякаў і мабілізаваць рэсурсы чалавечыя ў вайне супраць Расіі. А вось Беларусі так не рабілі. Беларусію намагаліся гандляваць, як і часткова Украіны, хаця украінцы былі ў значна лепшай сітуацыі, немцы спрыялі хуткаму фарміраванню і аўстрыякі перш за ўсё вось гэта іх протадзяржаўных і дзяржаўных установ. А Беларусь заўсёды было такой гандлёвай картай з Расіяй. Тое ж самае, дарэчы, Антанта рабіла пасля рэвалюцыі. Яны ж не прызнавалі тых незалежных памкненняў ні Беларусі, ні Прыбалтыкі, ні балтыйскіх краінаў, ні Украіны. Яны не прызнавалі іх незалежнасці, бо лічылі, што бальшавікі хутка сыдуць, трэба падтрымліваць белы рух, а белы рух за вялікую Расію, без нейкай там аўтаноміі. Таму не спяшаліся яны прызнаваць, не спяшаліся яны ўмацоўваць незалежнасць нашых краінах. І як у такіх умовах, калі ў нас няма саюзнікаў, нам дзейнічаць, я кажу беларусам. Так, акрамя таго, што акрамя вось гэтай нішчыцельскай вынішчальнай палітыкі ў інтэлектуальным плане, у культурным плане, стварэнне інстытутаў калабарацыянісцкіх, толькі там за некалькі дзесяцігоддзяў у Беларусь прыехала недзе сотні тысячаў расійскіх чыноўнікаў, настаўнікаў, святароў, якія проста рэалізоўвалі вось гэтую палітыку мэтанакіраваную русіфікацыі. Тое ж самае адбывалася і падчас ужо бальшавіцкай навалы. Яны ж не абапіраліся нават у фарміраванні беларускай дзяржаўнасці на нацыянальныя эліты, акрамя Жылуновіча, так, вось такі сімвал такой савецкай Беларусі, але збольшага там усе карты раскладалі людзі з Масквы, Мяснікян, там Свердлоў і гэтак далей. Тут фактычна яны не дапускалі, разумеючы, што калі нават у савецкую Беларусь, вось гэтыя савецкія інстытуты пусціць беларусаў, яны вельмі хутка пачнуць, што і адбылося з беларусізацыяй, пачнуць аднаўляць сваю дзяржаўнасць, што было небяспечна. Таму яны, канешне, імкнуліся да таго, каб вычысціць усе асноўныя інстытуты, фактычна НКВД, ОГПУ, гэта ЧК, гэта ўсё былі не беларусы, бо беларусаў там фактычна, думаю, што не распалілі б такі тэрор, якраз такі тыя НКВДісты, чэкісты, якіх прысылала і прызначала Масква з іншых краін. Гэта метанакіраваных, гэта палітыка ўсіх імперый, мульцікультурных імперый. Так яно і было, і так застаецца пры Лукашенка, калі мы паглядзім, як фарміраваўся МУС, так, там заўсёды пасля Захаренка там не было ніводнага беларуса, па сутнасці. Таму я думаю, што расійская гістарыяграфія, імперская гістарыяграфія, канешне, нам, беларусам, насаджала вось гэтыя міфы, там, калабарацыянізм, паліцаі. Добра, яны насаджалі, але у нас былі перыяды, там адразу, там, скажем, пачатак 90-х гадоў, калі з'яўляліся там добрыя гістарычныя падручнікі, нармальныя самае там іншых беларускіх гісторыкаў. Сёння мы маем, чаму слова пра тое, што тыя прадстаўнікі мясцовых этнасаў, якія пайшлі на супрацу з бальшавікамі, якія прыйшлі вызваляць, весь мир разрушаць, чтоб на его обломках, гэта калабаранты. У падручніках дзяржаўных, так, гэтага, канешне, не, бо няма і не будзе, пакуль мы не пераменім дзяржаўную ўладу, з прычыны таго, што савецкая міфалогія і вялікадзяржаўная міфалогія расійская, гэта базіс, основа рэжыму Лукашенка, бо ён будуецца на антынацыянальным канцэпце, а якраз такі змешвае вось гэты беларускі нацыяналізм выключна з калабарацыянізмам, то бок это якраз такі тое, што рабілі ўвесь час савецкія гісторыкі і пра лукашэнкаўскія гісторыкі, падкрэсліваючы, паглядзіце, вось нацыяналісты, яны там супрацоўнічалі з немцамі, але не ўзгадваюць, што ўсе нацыяналісты беларускія, нават савецкія нацыяналісты ў Беларусі былі расстраляныя.
у сітуацыі, калі мы апынуліся ў такой падвойнай акупацыі, гаворка вялася выключна пра тое, каб не працаваць на Нямецчыну і на Гітлера, а спрабаваць выкарыстаць сітуацыю дзеля таго, каб аднавіць дзяржаўнасць. Безумоўна, я думаю, што гэта быў ілюзорны падыход, бо частка нават Булак-Булаковіч, які з'яўляецца сімвалам такога антыбальшавіцкага супраціву, у 40-м годзе загінуў ад рук немцаў, то бок ён намагаўся арганізаваць падполле антыфашысцкае. У розных сітуацыях беларусы намагаліся выкарыстаць гэтыя элементы дзеля таго, каб адбудаваць хаця б частку беларускай нацыянальнай дзяржаўнасці, бо перыяд савецкага існавання, савецкай Беларусі, сталінскія чысткі паказалі, што Гітлер, Сталін на той момант быў значна большай пачварай для беларусаў, чым у той момант акупацыйная адміністрацыя Нямецчыны, так, якая яшчэ не раскруціла гэтую машыну вынішчэння. Хаця, канешне, так званыя зялёныя папкі Герінга, далейшая палітыка, агульныя падыходы, яны і у тым ліку да Украіны. Што яны першыя зрабілі? Яны пасадзілі Сцепана Бандеру у концлагер, так, якім ён там і прабыў амаль усю вайну. Хаця з яго рускія лепяць зараз асноўнага фашыста. А ён не згаджаўся на супрацу, не згаджаўся, каб украінцы гінулі за немцаў. Мы апынуліся ў іншай сітуацыі. І тут нельга, скажем так, асуджаць ці казаць пра калабарацыянізм у дачыненні да тых людзей, якія намагаліся ў умовах нямецкай акупацыі адбудаваць беларускую дзяржаву. Мы апынуліся ва ўмовах падвойнай акупацыі, падвойнага зла. І беларусы выкарыстоўваліся для той жа імперскай экспансіі пазней, для не толькі вызвалення там Еўропы ад нямецка-фашысцкіх там захопнікаў, але таксама для савецкай акупацыі, тыя, хто супрацоўнічалі з немцамі з 41 па 44, яны спадзяваліся на тое, што, канешне, палітыка Кубы, палітыка нямецкай акупацыі ўсё ж такі прывядзе да аднаўлення беларускіх інстытутаў. Часткова гэта і было зроблена, часткова абмежавана, канешне, у інтарэсах немцаў. Але абсалютна ўпэўнены ў тым, што калі б умоўна перамаглі фашысты, то беларусаў бы не чакаў добры лёс. Тут пытанне, думаю, што дзяржаўнасці выжывання ў тых умовах, у якіх краіна апынулася. Таму мы ставіць клеймо як незалежнае, гісторыкі, аналітыкі, палітолагі не павінны. Мы павінны разглядаць гэтую сітуацыю як драматызм, у якім апынулася беларуская эліта. Беларускія інтэлектуалы паверылі бальшавікам. Нават увесь час мы узгадваем Аляхновіча, Тышкевіч узгадваем. Тышкевіч, які там пацярпеў ад польскіх уладаў, намагаўся беларускасць адбудаваць ва ўмовах польскай дзяржавы, другой Рэчы Паспалітай. Яны верылі ў камунізм як савецкі, як і шмат вялікая колькасць эліта заходняй верыла ў камунізм савецкі. Ёсць так званы спіс Орвела, ведаеце пра яго, дзе ён склаў спіс людзей, якія у Великабрытаніі, якія падтрымлівалі камунізм савецкі, якія шчыра верылі ў тое, што вось гэта надзея для Еўропы, для свету, не разумеючы і не ведаючы, што насамрэч было. Аляхновіч, калі прыехаў у савецкую Беларусь, таксама верыў, вось паглядзі, тэатр зрабілі, і школы тут зрабілі. Як атрымаў пашпарт БССР, праз 2 тыдні яго арыштаваны і сасланы на Салаўкі, дзе ён паглядзеў, што такое камунізм. І так шмат людзей, і потым з верай у светлую будучыню вярнуўся ў Савецкі Саюз Тышкевіча, Тарашкевіч, прабачце, яго абмянялі так на Аляхновіча, і чым ён скончыў? Расстралялі. Так і большасць тых, хто паверыў, хто вярнуўся ў
савецкую камуністычную Беларусь, у Савецкі Саюз, іх чакаў, на жаль, драматычны лёс. Таму гэта трагедыя, гэта сітуацыя з 22 году стварэння СССР, нават не з 22, з 18, калі бальшавікі пачалі, і 21, калі быў заключаны рыжскі мір і збройны чын. Ну, гэта драматызм, гэта разуменне случан, беларусаў, што нясе бальшавізм. Безвыхадная сітуацыя, падзялілі Беларусь без беларусаў, так, і запечаталі гэта Лігай народаў, там гэтымі Антанта не хацела ў гэта ўсё ўмешвацца і зачыняла вочы. І па сутнасці стварылі умовы, і мы не выйшлі з той драматычнай сітуацыі, у якой мы апынуліся пасля 1772, нават раней, з 1668 там году, калі адбыўся першы падзел, калі частка беларускіх земляў, частка украінскіх земляў отышла да Маскоўскай імперыі. Гэта велізарны драматызм нашага народа, які быў вынішчаны культурна, фізічна, інтэлектуальна. І вось увесь час, усе гэтыя гады нам, беларусам, укладалі ў головы, вось паглядзіце, гэтыя нацыяналісты, калабаранты, яны там з Гітлерам. Яны не з Гітлерам, яны з Беларусю былі і намагаліся ва ўмовах акупацыі, што не было магчыма, нават немагчыма было стварыць сваю армію ў Савецкім Саюзе, так, свае школы. Гэтага немагчыма было зрабіць ва ўмовах сталінскага рэжыма. Усё знішчалася, усё расстрэльвалася. І вось яны пабачылі, што ёсць магчымасць. Што ёсць магчымасць хаця б захаваць нешта, што яшчэ не было знішчана. Яны гэтую магчымасць скарысталіся. І ніяк назваць гэта калабарацыянізмам, менавіта свядомай супрацы дзеля перамогі фашысцкага рэжыму нельга назваць. Гэта вялася праца дзеля таго, каб захаваць частку Беларусі. Ну, яна, як мы бачым, не ўдалася. І больш таго, усе тыя, хто ў той час намагаліся гэта зрабіць, на ўсё жыццё ў Савецкім Саюзе, нават зараз у ментальнасці беларускага грамадства атрымалі клеймо фашыстаў. Хаця насамрэч, яшчэ раз падкрэслю, гэта на сённяшні дзень наша задача якраз такі рэабілітацыя беларусаў, якія змагаліся за Беларусь ва ўмовах фашысцкай акупацыі, менавіта за нацыянальную Беларусь. Я вярнуся да таго, з чаго мы пачалі, гадавіна слуцкага паўстання, слуцкага збройнага чына, і усе мы как бы ведаем про тое, што беларусы вось так годна паўсталі супраць бальшавіцкай навалы. Размовы, правда, ішлі про тое, што ну вот, можа быць, прайгралі з-за таго, што не так масава, як хацелось бы, як мусіла бы, беларускі народ падтрымаў гэтае паўстанне, не ішлі асабліва, там беларусы не записываліся ў войска. Насамрэч, я пачытаў такую інфармацыю, што было столькі жадаючых уступіць у слуцкі збройны чын, што банальна не хапіла зброі на ўсіх людзей. Ну, я думаю, што гісторыкі лепей пра гэтую сітуацыю, агульныя падзеі маглі б распавясці, але яшчэ раз прыгадаю, яна адбывалася ў цяжкіх для Беларусі геапалітычных умовах, гэтае паўстанне. Калі быў падпісаная Рыжская дамова, і фактычна перамір'е, і фактычна Беларусь ужо фармальна была падзелена паміж Польшчай і савецкай Расіяй, і уласных рэсурсаў для рэалізацыі гэтага паўстання не было. Мы павінны былі абапірацца толькі на Польшчу, у сэнсе збройным, у сэнсе там структурным, нават не на НАТО. Антанту, так. Ну, в прынцыпе, по Фрейду. Так, нават так. Так што і фактычна запісацца гэта адно, а трэба вайскоўцы, трэба прафесіянальныя вайскоўцы, якіх не было нават часу абучаць. Не тое, што я не кажу пра зброю, у Булаковіча былі там ужо і прафесійныя вайскоўцы, якія прайшлі доўгі з ім шлях. Але каб стварыць войска, ва ўмовах паўстання войска стварыць немагчыма, калі няма заплечча. І на базе, напрыклад, нават той жа Польшчы гэта стварыць было цяжка, бо не думаю, што палякі
сведчанне літаратуры таксама гістарычнай пра тое, што яны там падтрымлівалі незалежную Беларусі, незалежнае войска. Калі б яны так рабілі, яны б маглі стварыць на тэрыторыі заходняй Беларусі Беларускую народную рэспубліку і падтрымаць гэтую ідэю. Яны гэтага не зрабілі. Хаця у Пілсудскага былі вось гэтыя памкненні федэралісцкія. Там частка Украіну адбудаваць. Калі б Польшча гэта зрабіла, я думаю, што лёсы не толькі там слуцкага паўстання, але лёсы Беларусі былі б зусім іншыя. Но на той перыяд яны, польскія ўлады, польскі нацыянальны рух палічыў, што вялікая Польшча значна важнейшая ад вось ідэі канцэпцыі федэралізму, канцэпцыі стварэння вось гэтых незалежных рэспублік, заплечча. І я думаю, што Антанта падтрымала б гэтыя, дарэчы, Антанта асуджала вось такі менавіта падзел тэрыторыі Украіны і Беларусі. Я думаю, і таму крытычна, скептычна глядзелі на тое, што адбываецца ў Польшчы. Але я думаю, што лёсы вось гэтай цэнтральна-ўсходняй Еўропы былі б зусім іншыя, калі б Варшава глядзела на нашы землі не на як усходнія крэсы, але як на культурную, дзяржаўную, не тое, што аўтаномію, а самабыццё, самаіснасць. І я думаю, што у палякаў якраз такі была б магчымасць падтрымаць працэс фарміравання беларускай дзяржавы. Дарэчы, шмат хто і па гэтай лініі падзел адбыўся ў БНР. Шмат хто у Радзе БНР спадзяваліся на тое, што менавіта Польшча, Варшава падтрымае гэты працэс дзяржавабудавання, але гэтыя ілюзіі вельмі хутка разышліся, не зрэалізаваліся. Таму ва ўмовах, вось як толькі паўстання, калі да гэтага доўгі час не рыхтавацца, калі гэта было хутчэй як супраціў, але не сістэмная абарона так на цэлым фронце, бо што такое слуцкі чын, гэта нават не цэлы фронт. Это ўжо загадзя можна было казаць, што паўстанне магло, сказанае на паразу, але людзі са зброяй у руках адстаивалі ідэі Беларускай народнай рэспублікі, і за гэта ім гонар і хвала, і это частка нашай вялікай гісторыі. Але мы знову апынуліся ў межах расклада нейкіх вонкавых інтарэсаў, калі нашыя нацыянальныя інтарэсы фактычна былі затаптаныя. Але з таго часу шмат змянілася. Я так разумею, беларусы зрабілі высновы. І калі глядзець лукашэнкаўскае тэлебачанне, а мы ж не можам не верыць лукашэнкаўскаму тэлебачанню, дзе цэлыя фільмы здымаліся. Вы бачылі, якую ўсё ж таки, оказывается, выкрылі планы беларусаў па адваяванню сваёй Беларусі сабе. Тут табе і напад каліноўцаў беларускага добраахвотніцкага корпуса, яшчэ нейкіх там сілаў з боку Украіны, і палкі паспалітага рушання з Польшчы з боку, і там нейкія таемныя дывізіі невядома каго з Літвы. Я ўжо не кажу пра спячыя ўзброеныя ячэйкі. Калі там паглядзець на гэта відэо, іх там десяткі тысяч просто. То есть падрыхтаваныя ўжо все. Калі б гэта была правда, калі б можна было рэальна верыць тое, што кажа беларуская лукашэнкаўская прапаганда, калі б мы мелі такія рэсурсы, то гэтай улады, гэтага рэжыму ўжо б не было. Тое, што яны ствараюць і ўкідваюць гэтыя міфы, па-першае, гэта, канешне, дэманізацыя, застрашэнне беларускага грамадства, мабілізацыя сілавых структур, а другое, гэта продажа вось гэтых пагрозаў на Расею з тым, каб паказаць, наколькі Лукашенко патрэбны, наколькі ён эфектыўны, бо сваёй груддзю стрымлівае удары з трох бакоў, там паспалітага рушання і пятай калоны і каліноўцаў. На жаль, сітуацыя не такая аптымістычная, як яе рысуюць лукашэнкаўскія прапагандысты.
і дзеля дасягнення такіх фактараў, якія б рэальна сілавым аспектам пагражалі Лукашенко, патрэбна значна больш высілкаў і палітычнай волі, якой няма на сённяшні дзень, каб стварыць менавіта тое, што малюе у сваіх жудасных снах беларуская лукашэнкаўская прапаганда. Нават той механізм, які быў бы прыдатны і патрэбны ва ўмовах рэалізацыі такога плана, менавіта план перамога, палёг у руінах і засыпаны зараз вялікім слоем глебы і прысыпаны расчараваннем беларусаў у тым, што тыя механізмы, якія зброя палітычная, інфармацыйная, якая могла і павінна была быць выкарыстана ва ўмовах нейкага сілавога ўздзеяння, пераўтварылася ў нейкі фарс і якраз такі інструмент дыскрэдытацыі апазіцыі ўсіх гэтых мабілізацыйных планаў. Таму, на жаль, Лукашенко, як і гэта заўсёды бывае, прапаганда будзе страшыць, як і савецкая прапаганда, як і лукашэнкаўская прапаганда. Але нам далёка, яшчэ вельмі далёка да таго, каб рэальна стварыць такія пагрозы. Калі пра ўзброенае паўстанне размовы не ідзе, нават насуперак вось таму, што паказваюць у тэлевізары, то спадзяванні на тое, што час возьме сваё і Лукашенко хутка адыдзе. Калі верыць вось пакістанскаму тэлебачанню, так Лукашенко ледзь ногі валоча. Уже неаднакратна ацэньвалі і аналізавалі, што ён там і як ён валоча, тым не менш гэта не перашкаджае сістэме рэалізоўваць тую палітыку, якую сістэма рэалізоўвае. Асноўная праблема, наша праблема ў ацэнцы сітуацыі якраз у тым, што мы выключна звязваем жыццёздольнасць рэжыма і сістэмы аўтарытарнай у Беларусі са здароўем Лукашенка. На жаль, знову падкрэслю, мы недаацэньваем моцы самой сістэмы. Нават з Лукашенка ці без Лукашенка. Ён здолеў сфарміраваць, не ён, а сама сістэма здолела сфарміраваць даволі устойлівыя інстытуты, якія падтрымліваюць функцыянальнасць рэжыму палітычнага ў Беларусі. Калі б гэтага не адбылося, калі б не быў бы хаця б напалову так эфектыўны апарат бюрократычны і сілавы, якім ён ёсць, якім ён быў у 2020 годзе, то 2020 год бы ўжо прывёў бы да перамен. Канешне, тут ягоная асабістая воля палітычная, воля да жыцця, як бы гэта сказаў Шопенгауэр ці Ніцшэ, так, воля да ўлады у Ніцшэ, яна была значна мацнейшая, чым воля да ўлады ягоных праціўнікаў, і фактычна не было такіх фігур, якія б былі ў прасторы палітычнай не пасаджаны, не арыштаваныя, якія б рэалізоўвалі гэтую волю любымі сродкамі. Лукашенко волю да ўлады і прагу да ўлады бароніць і рэалізоўвае любымі сродкамі. Ён іх не цураецца. Для яго ўлада перадусім значна большая, чым ягоная сям'я, значна большая, чым ягонае жыццё, бо без улады ягонага жыцця не будзе, значна важнейшае ад грашэй ці такога матэрыяльнага дабрабыту. Таму ён у той крытычнай сітуацыі паказаў, што гатовы бараніць, і неаднакратна казаў да апошняй кулі ў аўтамаце ці да апошняга беларуса. Так, вось ён будзе нішчыць Беларусь, нават калі там ўжо не застанецца нікога, але вось галоўнае, каб застаўся ён, ягоная ўлада. Тым не менш, без апоры на сістэму, бо па такім жа прынцыпе функцыянавала рэжым у тым жа Казахстане, функцыянаваў па такім жа прынцыпе часткова рэжым Януковіча. Так, ён намагаўся такую сістэму пабудаваць, але не здолеў пабудаваць. Рэжым Карымова. Тым не менш, смерць Карымова
не прывяла да трансфармацыі сістэмы, да дэмакратызацыі. Гэта ясна, што гэта Азія, Цэнтральная Азія, там зусім іншыя працуюць механізмы, і дэмакраты там наўрад ці ў бліжэйшыя там дзесяцігоддзі можна будзе пабудаваць, нават пры амерыканскіх войсках, што паказаў Афганістан і Ірак. З Беларусю трошачкі інакш. І той факт, што Беларусь знаходзячыся на мяжы разлома цывілізацыі і на сябе адчувае моцны ўплыў захада, заходняй культуры, заходняй палітыкі, вось гэтыя суадносіны, дзе там Узбекістан, Туркменістан і дзе Беларусь, дзе там фактычна можна было ездзіць спакойна і функцыянаваць у двух полюсах, там заходнім, беларускім. Тым не менш, паглядзіце, фактычна, я лічу, найбольшы выклік гэта 2004 год, калі ўжо еўразвяз прыблізіўся да межаў Беларусі. Тады мы межавалі выключна з постсавецкімі краінамі, дзе жыццё не выглядала лепш за беларускае жыццё. І нават прымаўкі такія былі, што курыца не птица, Польшча не замежжа, так, не за граніца. Але гэта таксама такі культурны паттерн, які сведчыць пра тое, што Польшча для нас заўсёды была блізкай. Але тым не менш, там не было розніцы. Што як жылося ў Нямецчыне, беларусы не ведалі, не кажучы ўжо пра Францыю. Тым не менш, вось прыблізілася Еўропа пасля 2004 году, і вось паглядзіце, 20 год Беларусь функцыянавала ва ўмовах бесперапыннага ўплыву Еўропы. Літва, Польшча, Латвія, гэта вось краіны пояс еўрапейскі, які ўплываў. І не гледзячы на гэта, сістэма заставалася непахіснай. Не Лукашенко, а менавіта сістэма, яна заставалася антызаходняй. Гэта парадокс антыеўрапейскай. Канешне, мы бярэм пад увагу ўплывы Расіі, але паглядзіце, наколькі трэба было выбудаваць такую сістэму, калі яна фактычна сфарміравала у тоеснасці ментальнасці беларусаў, вялікай колькасці беларусаў, антызаходнія погляды, нават зараз. Нават зараз, калі верыць, дапускаць тое, што кажуць там даследаванні Chatham House ці там майстэрні Вардамацкага, тым не менш яны паказваюць, што антыеўрапейскія пазіцыі вельмі моцныя у Беларусі, не гледзячы на вось тое, што і Польшча, і Літва, і Латвія ўсцяж нейкім чынам уплываюць, што ёсць Белсат і што ёсць Еўрарада. Чаму так сталася? Это сталася таму, што сістэма працавала эфектыўна. Не Лукашенко фарміруе светапогляд беларусаў, гэта настаўнікі фарміруюць, гэта бацькі, гэта выкладоўцы ва ўніверсітэтах. Вось сістэма. Вось выкладоўцы, настаўнікі, выхаваўцы, гэта сістэма, не Лукашенко. І гэтая сістэма трывалая. Не Лукашенко фальсіфікуе выбары умоўна сам, так? Вось ён жа там не ходзіць па вучастках і крыжыкі не ставіць. Гэта робяць тыя ж дырэктаркі, тыя ж там вучэбных устаноў, вучылішчаў, універсітэтаў рэктары робяць. Сістэма складаецца з гэтых маленькіх людзей, маленькіх шурупчыкаў, вінцікаў, якія фактычна рэкрутуюць і стабілізуюць знутры сістэм. Я ўвесь час прыгадваю вось гэты судовы працэс у 2021 годзе, хіба ў БНТУ, калі настаўніца гісторыі выступала сведкай на працэсе свайго студэнта, які у 20-х, я ўжо не памятаю прозвішча, і я напісаў вялікі тады артыкул, што ён нібы сарваў заняткі, там заклікаў сваіх аднакурснікаў, аднагрупнікаў пайсці на пратэст. І вось яна выступала як сведка з боку абвінавачвання і казала, так, ён вось такі сякі сарваў мне заняткі, парушыў вучэбны працэс. А гэта маладая настаўніца, каля 30 год, можете там паглядзець у інтэрнэце. Што яе прымушала рабіць тое, што яна зрабіла? Чалавека пасадзілі на 2 ці там на 3 гады, зламалі ўсё жыццё, так? Але яна ж сама сябе таксама зламала. Але яна до канца будзе вось даказваць, што яна мела рацыю, яна будзе ўкладаць у головы сваіх студэнтаў, што вось Лукашенко геній. Гэта такія людзі, вось такія людзі фарміруюць сістэму. Такія маленькія, шэрыя асабовасці, Алексеевич назвала гэта красны чалавек. Гэта не красны чалавек.
такія ва ўсіх сістэмах аўтарытарных. Гэта маленькія шэрыя людзі, якія становяць аснову любой аўтарытарнай дыктатарскай таталітарнай сістэмы, неважна якога колеру. Те ж самыя шэрыя карычневыя ці чорныя кашулі былі ў Нямецчыне ці ў Гішпаніі. Тое ж самае рабілі. І калі мы задаем пытанне, ну а чаму? Чаму вось там такая міліцыя брутальная? Таму што яе выхавала сістэма. Такія ж людзі самыя, якія падтрымлівалі функцыянаванне гэтай сістэмы на працягу ўсіх 30 год. Не можа сістэма змяніцца вось так адзін. Так, выклік ёй быў кінуты. Але кінуты па розным прычынам. А ў галавах людзей, тое, што мы бачым зараз нават у серадовішчы, на жаль, дэмакратычнай апазіцыі, гэтая сістэма маленькіх, шэрых людзей працягвае функцыянаваць. Не дэмакратычная сістэма, не сістэма свабодных людзей. А вось гэтая маленькая, шэрая прастора, якая фарміруе тую ж самую сістэму узаемаадносінаў унутры квазі якабы дэмакратычнай супольнасці, фактычна тое самае, што грунтавалася і будавалася усе гэтыя 30 год. І яна не змянялася, не было магчымасці змяніць. Это быў выступленне не супраць сістэмы ў 2020 годзе. Это было выступленне супраць Лукашенка. І не ведаю, наколькі глыбока прайшлі, дасягнулі вось гэтыя антысістэмныя зрухі у тых людзей, якія выходзілі тады ў 2020 годзе. І яны персаналізуюць сістэму з Лукашенка, але не трэба персаналізаваць сістэму з Лукашенка, трэба персаналізаваць сістэму ці атаясамліваць з настаўнікамі простымі, з ідэолагамі, з выкладоўцамі, якія вельмі добра функцыянавалі, выконвалі свае функцыі прапаганды, прамыўкі мазгоў усе гэтыя 30 год. Мы адукоўвалі тых жа людзей, якія потым прыходзілі ім на змену і працягвалі вось гэтую рэарганізацыю і рэвіталізацыю сістэмы. І вось як змагацца сістэмай не з Лукашенка, а з сістэмай трэба. А змагацца сістэмай праз адукацыю, данясенне інфармацыі, праз нейкае псіхалагічнае ўздзеянне. Хаця цяжка мне ўжо сказаць, што можна дагрукацца кудысьці ў глыбіню тых душы, тых людзей, якія сістэму гэтую абслугоўваюць, бо там настолькі ўжо змены глыбокія адбыліся псіхалагічныя, што якраз, канешне, злом сістэмы, толькі выключна разбурэнне сістэмы можа нейкім чынам даць новы штуршок для развіцця, не толькі сыход Лукашенка. А як гэта зрабіць? Гэта на сённяшні дзень інструмента у нас ні Лукашенка, ні сістэму знішчыць пакуль што няма. Вельмі важная тэма. Увогуле я хацеў бы зрабіць некалькі такіх аб'яваў, відаць, просто карыстаючыся вось тэмай, якую закінуў зараз спадар Павел. Я хочу ўсіх заклікаць да працягу абмеркавання вось гэтай тэмы, якія ўсё ж таки зрухі адбыліся і адбываюцца ў нашым грамадстве, як што трэба змяніць, як нам трэба рухацца і куды рухацца наперад. 20 снежня я заклікаю вас усіх далучыцца да прэзентацыі кнігі «Беларуская нацыянальная ідэя у выгнанні і на вайне», якую я по просьбе людзей буду ладзіць у Вільні у краме і творчай прасторы «Кропка». Прыходзьце, калі ласка, будзе вельмі шмат цікавых людзей, запрошаных на гэтую, это героі нашай кнігі: Роза Турарбекова і Евген Красулін, Павел Лібер і Вольга Чекулаева, Павел Данейка і шмат каго яшчэ, хто абяцаўся і хоча паўдзельнічаць у гэтай дыскусіі. Далучайцеся і вы 20 снежня, Кропка, 18 гадзіна. Прыходзьце, спадзяюся, будзе цікава. Ну і хацелася б таксама парэкамендаваць вам усім падпісацца на тэлеграм-канал
Павла Вусова, бо не ўсе тэмы мы паспяваем закрануць у наших штотыднёвых эфірах, таму чытайце яго телеграм-канал, шмат што цікавага спадар Павел піша. Ну і безумоўна подписывайтеся на YouTube канал Еврорадио. Ну і яшчэ одна абвестачка, можа быть вы бачылі, не бачылі, але беларускія дыаспоры запустили такі марафон солідарнасці под назвай «Галасы праз межы». Гэта такі проект, які закліканы показаць і расказаць замежнікам пра Беларусь, показаць іх так, як мы іх бачым, праз нашыя вочы, нашыя словы, нашу творчасць. Гэта такі шэраг канцэртаў, выставаў, спектакляў, лекцый і іншых мерапрыемстваў, падчас якіх удзельнікі не толькі расказваюць пра сапраўдную беларускую Беларусь, але і збіраюць сродкі для палітвязняў. Калі ласка, спасылачка будзе тут вось у нас, можете зайсці паглядзець. Недавно з'явілася новае відэо, дзе вось людзі расказваюць пра тое, якой яны бачаць Беларусь, якая яна нашымі вачыма. Калі ласка, заходзьце, паглядзіце. Ну і пытанне праз донат. D13, вось такі нік у нашага гледача, пытаецца: ці удзельнічала вольная Беларусь у форуме Астрожскага і як вольная Беларусь змагаецца за Верамейчыка? Ну і вось пытанне Верамейчыка, безумоўна, найбольш такое сур'ёзнае, балючае і актуальнае. Як вы ацэньваеце всю гэтую сітуацыю? Як драматычную. Знову сітуацыя паказвае, наколькі беларусы безабаронныя. Фактычна няма ні інстытутаў, ні механізмаў, ні інструментаў абароны людзей, нават не тое, што абароны людзей у кантэксце недэмакратычных дзяржаваў, бо абараніць беларусаў, якія трапяць і стукаюцца з праблемамі ў Маскве, там у Расіі ці у Арменіі, у Грузіі і тым больш у В'етнаме, проста немагчыма. Нават не заўсёды заходнія краіны ў стане абараніць сваіх грамадзян, якія трапляюць у рукі аўтарытарных рэжымаў на кшталту пуцінаўскага ці савецкага камуністычнага посткамуністычнага рэжыма ў В'етнаме ці нават Кітай. Таму, але гаворка вядзецца пра тое, што мы не маем механізмаў, як абараніць інтарэсы беларусаў нават перад сваімі еўрапейскімі партнёрамі, бо гісторыя з Верамейчыкам пачынаецца таго моманту, як яго палічылі пагрозай нацбяспекі ў Літве. З прычыны таго, што чалавек служыў у узброеных сілах Беларусі, хаця там до 20-го году Беларусь не з'яўлялася пагрозай для Літвой. І літоўскія палітыкі ездзілі ў Беларусі, беларускія палітыкі сустракаліся, Лукашенко з Грыбаўскайта сустракаўся. Усё было выдатна. Тым больш, што шмат тых, хто працаваў на сістэму, потым апынуліся ў Літве ў 2020 годзе і на сённяшні дзень не з'яўляюцца пагрозай для нацбяспекі. А чамусьці шэраговыя беларусы, якія яшчэ і сваімі ўчынкамі, ваюючы ва ўкраіне, даказалі, чаго яны варты, прызнаюцца пагрозай нацбяспекі Літоўскай рэспублікі. Дарэчы, хочу яшчэ раз вярнуцца да гэтага пытання. Мы з вами неаднакротна казалі пра неабходнасць гучна падняць гэтае пытанне яшчэ ў мінулым годзе, калі ўзніклі сур'ёзныя праблемы з па сутнасці масавымі прызнаннямі беларусаў. Там больш за сотні чалавек, каля 600 чалавек былі прызнаныя пагрозай для нацбяспекі, і іх пагражалі дэпартаваць. Нават тых людзей, якія з'ехалі з дзецьмі, якім пагражалі вялікія тэрміны зняволення ў Беларусі, іх пагражалі ўлады літоўскія дэпартаваць. Гэта недапушчальна. І за год з тых прызываў нашых, бо мы намагаліся выйсці на кантакт,
і з тагачаснымі ўладамі і з прадстаўнікамі парламенту, каб зладзіць канферэнцыю, каб праясніць сітуацыю, бо гэта немагчыма, каб беларусаў такім чынам дыскрымінавалі і дыскрэдытавалі. Тым не менш, усе нашы ініцыятывы былі заблакаваныя. Мы спадзяваліся на тое, што ўсё ж такі, мы не спадзяваліся, але ўсё роўна як бы функцыянальна гэта быў абавязак офіса і кабінета, што яны гэтай справай будуць займацца. І павінны былі, гэта іх функцыя, гэта іх абавязак адстойваць інтарэсы беларусаў. Тым не менш, як мы бачым, нічога зроблена не было. І разам з гэтым блакуюцца іншыя ініцыятывы, грамадзянскія, у тым ліку ініцыятывы для таго, каб змяніць падыходы да беларусаў. Перш за ўсё, гэта сітуацыя такая небяспечная і драматычная ў Літве. Больш такіх я не ведаю. Той же Польшчы сітуацыя значна лепшая, але людзі, якія з'язджалі ў Літву, спадзяваліся на дапамогу і офісы, спадзяваліся на такі добрыя адносіны да беларусаў з самого ўраду, але раптоўна ўсё змянілася. І на сённяшні дзень вось механізмаў абароны інтарэсаў беларусаў у Літве няма. Я нават ведаю інфармацыю, што была ініцыятыва спроба арганізаваць мітынг з нагоды перапахавання Кастуся Каліноўскага у Вільні, то нават арганізатары пабаяліся заяўкі падаваць. Але спадар Павел, вось акурат такі і нашыя гледачы вяртаюць нас да гэтай тэмы. Ўсё ж такі Літва, зразумела, вось гэтая сітуацыя з невыдачай там ВНЖ там ці прытулку там ці яшчэ што-небудзь вельмі складаная. Мы не адзін раз і не толькі з вами абмяркоўвалі яе, пакуль што нейкага вось вырашэння няма, але тым не менш вось глядач пад нікам ВФ пытаецца, але ж пачалося ўсё з таго, што яго выгнала Украіна. І сапраўды тут вельмі такая сітуацыя, калі, скажем, незразумела до конца, што ж там усё ж таки здарылася, якія там непаразуменні былі яны ці не былі з тагачаснымі удзельнікамі штаба палка Каліноўскага ці не, але факт ёсць факт. Яму забаранілі ўезд ва ўкраіне. Ладно яму, але сітуацыя і з іншымі добраахвотнікамі, якія сыходзяць са службы, таксама вельмі такая. Тут я лічу, што ў гэтай сітуацыі канкрэтна, думаю, што я рэкамендаваў таксама тым, хто займаецца непасрэдна справай Верамейчыка, высветліць гэтае пытанне з новым кіраўніцтвам палка Каліноўскага, з Паўлам Шурмеем, а таксама з прызначаным на пасаду вайсковага міністра Кабанчука. Фактычна яны зараз павінны гэтую справу пад персанальны, як гэта кажуць, асабісты ўласны кантроль узяць. Тым больш, што калі Вадзім Кабанчук уваходзіць у кабінет, які на захадзе прызнаецца як нейкая прадстаўнічая структура. Вось першы абавязак гэтых прадстаўнічых структур, якія на захадзе прызнаюцца, з якімі там нібы сустракаюцца, якраз такі бараніць інтарэсы беларусаў, іх адстойваць. Я упэўнены, на жаль, знову ў тым, што такіх механізмаў на сённяшні дзень няма. Яны не выпрацаваны, няма сістэмнага падыходу, няма сістэмнай ацэнкі таго, з чым сутыкаюцца беларусы і як пераадолець гэтую дыскрымінацыю не толькі у Літве, але таксама ў еўрапейскім звязе, бо якраз такі гэтыя праблемы сістэмныя у беларусаў, якія ўзнікаюць рэгулярна з адаптацыяй, з атрыманнем дакументаў, звязаны з агульнай якраз такі сістэмнай палітыкай Еўропы ў дачыненні да беларусаў. У дачыненні да беларусаў праводзіцца палітыка прыраўнання Беларусі і беларусаў з расейцамі. Без выключэння. То бок на сённяшні дзень беларусы прызнаныя як саюзнікі, Беларусь як саюзнікі расейскай агрэсіі.
ў дачыненні да Беларусі, а гэта азначае, што ў дачыненні да грамадзянаў уводзяцца вось гэтыя сістэмныя санкцыі, пераадолець якія немагчыма. Як пераадолець? Спачатку заклікаюць беларусаў уставаць на абарону Украіны ад маскоўскіх захопнікаў. Беларусы адгукаюцца, не так можа быць масава, як там і хацелася б, але адгукаюцца, ідуць ваяваць, ваююць, потым звальняюцца з войска, атрымаўшы параненне, і па выніку што? Ні выплат, ні легалізацыі, нічога. Яшчэ раз скажу, што гэта пытанне, гэтым пытаннем павінны былі б займацца, я думаю, што займаюцца ў палку Каліноўскага, таму канкрэтна па гэтых праблемах трэба задаваць пытанне да кіраўніцтва. Так, да кіраўніцтва, да тых, хто нібы мае абавязак вырашаць на сістэмным узроўні тыя праблемы, з якімі сутыкаюцца Беларусі. Мала таго, што ні выплат, ні датацый, так яшчэ і абвяшчаюцца як пагроза нацыянальнай бяспекі ў Еўропе. На гэта я паўплываць на сённяшні дзень вольная Беларусь мы не можам, хаця прапанавалі ўжо даўно сістэмнае ўзаемадзеянне, пабудаванне інстытутаў разам у межах там каліноўцаў руху і з палком каліноўскім і з іншымі добраахвотнікамі, каб на сістэмным узроўні ва ўкраіне, на захадзе падымаць гэта, не падымаць, а вырашаць гэтае пытанне. На сённяшні дзень гэтая функцыя нібы выконвае Кабанчук. Вось пытанне, на якім узроўні гэтыя праблемы можна вырашыць, ці яны ўвогуле вырашаемыя. Я адказаць на канкрэтна за Кабанчука і за дзейнасць кабінета не магу. Той факт, што вось адбылося за Васілём Верамечкам, сведчыць пра тое, што сістэмнай абароны беларусаў не існуе у прынцыпе. І пра гэта я адмыслова нічога там крытычнага не пісаў, бо шмат людзей, якія не былі палітычна, крытычна заангажаваныя там у ацэнках дзейнасці офісу ці кабінета, напісалі менавіта тое, што вось я вам зараз кажу, не звязана са мной. Былыя там тыя людзі, якія займаюцца палітычнымі вязнямі і гуманітарнай дапамогі, яны напісалі пра адсутнасць сістэмнай дзейнасці па абароне, па прадстаўніцтве інтарэсаў беларусаў за мяжой. Фактычна, яшчэ раз падкрэслю, няма чырвонай лініі, так, вось гарачай лініі, па якой і камусьці, хтосьці з беларусаў можа патэлефанаваць. Вось ёсць там хуткая дапамога ў Польшчы, там пажарная дапамога, паліцыя, вось чалавек бярэ, звоніць, яму дапамагаюць. Сотні тысяч беларусаў за мяжой, десяткі тысяч беларусаў маюць гэтыя праблемы. Каму яны могуць патэлефанаваць? Вось вы можете мне сказаць? Конечно, тэлефанаваць там у офіс, кабінет не мае сэнсу, але ёсць іншыя структуры, якім можна тэлефанаваць. Калі ласка, Цэнтр беларускай салідарнасці, партызанка, Фры Беларусь цэнтр, пытанне... Дзе вось людзі, якія не ведаюць? Вы, як журналіст, з імі размаўляеце, дзе гэтыя людзі, вось гэты нумар чырвоны, які павінен быць вось у вашай рэдакцыі на заднім фоне. У выпадку праблем званіце сюды, пішыце сюды. Вось там павінна вісець вось картачка з гэтымі тэлефонамі, нумарамі і з адказнымі людзьмі. Калі чалавек туды патэлефануюць, яму акажуць кваліфікаваную дапамогу. Они скажуць, прабачце, мы гэтымі пытаннямі не займаемся. Я паміраю, так, але мы гэтымі пытаннямі не займаемся, званіце ў іншую там службу, а ў іншую ты службу дазваніцца не можа. Гэтымі пытаннямі павінен займацца чалавек у кабінеце. Па гуманітарных пытаннях там 3 намесніка у спадарыні Зазулінскай. 3 намесніка. Чым яны займаюцца? Вось міністр квазі, там міністэрства квазі, там нават старонкі няма, вось людзі жыццё сваё губляюць, здароўе губляюць, там нават старонкі не стварылі, вось гэта ключавае пытанне. Вось пазваніце сюды, мы вырашым вашае пытанне. Мы вам дапаможам, хаця б пазваніце, дзе гэты нумар? Каму пісаць у гэтым кабінеце? Я думаю, што мы зададзім гэтае пытанне таксама. Пытанне ў тым, што на гэтую дзейнасць квазіапазіцыйную, не квазіапазіцыйную, еўразвяз, там іншыя структуры, іншыя фонды, і яны самі гэтыя людзі хваляцца, выдзяляюць вялікія грошы. Вялікія грошы. На сістэмны ўзровень
вось гэтая функцыя дапамогі, яшчэ раз падкрэслю, беларусам не пастаўлена, каб вось знаходзячыся ў еўразвязе, не кажу там пра беларусаў, якія знаходзяцца за мяжой, там не патэлефануеш у Польшчу, там іншыя механізмы, зразумела, працуюць, але тут нават у гэтых умовах неабходна такая канкрэтная чырвоная лінія, інфармацыя з адказным чалавекам ці групы людзей, якая адкажыць на ўсе пытанні. Сотні, нібы дзесяткі, калі не сотні гэтых арганізацый розных, так, але да каго звярнуцца, вось людзі не ведаюць. Павел, гэта не наезд, просто не, это я не тое, что там вы можа, з вашего боку можа і наезд, з майго боку не наезд. Я зараз пытаюся у вас, ўсё ж таки просто ваше меркаванне як палітыка, і вы і Зенон Станіславович ездзілі ва Украіну. Ну, найперш, безумоўна, да наших добраахвотнікаў, у полк Каліноўскага, але ў тым ліку сустракаліся і з палітыкамі украінскімі. Вы ж вялі таксама размовы на розныя тэмы, у тым ліку, вот як вот гэтую сітуацыю выправіць. Что там, вот что яны кажуць, вот что ім перашкаджае палітыкам украінскім заангажаваным у беларускую тэму? Ёсць у Верховнай Радзе фракцыя, там ці як яна называецца, за дэмакратычную Беларусь, ёсць там Ганчаренко, але это самый Алексей, які таксама кажа там шмат што там я там з беларусамі і гэтак далей. Вот что, яны не могуць пралабіраваць гэтую тэму? Паслухайце, пытанне беларусаў і беларускіх добраахвотнікаў гэта нават не другаснае пытанне. У іх пытанне значна выжыванне дзяржавы. Это наше пытанне павінна быць. Это павінна быць пытанне беларусаў, якія знаходзяцца ўвесь час ва ўкраіне. То бок яны на кантакце, мне падаецца, павінны быць і з парламентарыямі, гэтае пытанне ўвесь час падымаць. Наколькі я ведаю, так у тым ці іншым фармаце гэта ўсё абмяркоўваецца. Чаму гэта не даходзіць да канкрэтных рашэнняў, да прыняцця канкрэтных рашэнняў? Ну, у мяне адказа на сённяшні дзень няма. Па вось усіх тыя пытанні, якія вы мне задаеце, я яшчэ раз кажу, варта задаць Павлу Шурмею, варта задаць таму ж Шчыгельскаму, варта задаць Кабунчуку, якія знаходзяцца ва ўкраіне, у Кіеве, нон-стоп, штодня. І штодня маюць магчымасці кантактаваць і з урадоўцамі, і з прадстаўнікамі сілавых структур і вырашаць гэтае пытанне. І мяне, нашыя візіты, мае візіты, яны аказіянальны. Вось мы абмяняліся думкамі, мы склалі там прапановы, што варта было б зрабіць, там я вам распавядаў і вайсковую акадэмію, нейкі інфармацыйны цэнтр агульны. Паўплываць персанальна асабіста я, не знаходзячыся ва ўкраіне, на дзеянні палітыкаў, якія занятыя зусім іншымі праблемамі і пытаннямі, як абарону арганізаваць супрацьпаветраную, як атрымаць дазвол на атакамс, на удары па расійскіх тэрыторыях, як не замёрзнуць у гэтую зіму. І пакуль самі каліноўцы, самі гэтыя структуры, якія там знаходзяцца, не будуць грукацца ўсе дзверы і казаць, давайте сустрэнемся, давайте паразмаўляем, давайте прымем рашэнне, то ніхто гэтага рашэння прымаць не будзе. То патрэбна воля. Мы падтрымлівалі ўсе ініцыятывы каліноўцаў і падтрымліваем на сённяшні дзень, і аказваем, калі неабходна, палітычную ідэалагічную дапамогу. Сёння сітуацыя стабілізавалася. Вось прыязджаў Павел Шурмей, мог адказаць на ўсе гэтыя пытанні. У чым праблема, чаму гэта не ідзе далей, чаго не хапае. Ёсць рух каліноўцы, які паўстаў з таксама трэба задаваць пытанне, таксама магчыма іх падштурхоўваць да дзеянняў палітычных у гэтым накірунку. Яшчэ раз падкрэслю, ёсць міністр ужо там 3 месяцы, калі не болей, як Вадзім Кабанчук. Вось ваша, мне падаецца, задача як журналістаў, асабліва калі вось драматычныя падзеі адбыліся, магчыма гэта прымусіць. Ну, я ўжо не ведаю, калі сітуацыя з Васілём Верамейчыкам ужо не прымусіць да змены канцэптуальнай у дзейнасці офіса, у дзейнасці кабінета. Ну, ўжо тады, ведаеце, ўжо не ведаю, што ўжо можа паўплываць тады на дзеянне гэтых структур. Яны атрымоўваецца, што іх функцыянаванне, там, каардынацыйнай рады, офіса, кабінета абсалютна бессэнсоўнае. Калі ў практычным сэнсе, калі ёсць рэальны лёс чалавека, вось ён, рэальны лёс чалавека,
выратаваць ці абараніць структуры ўсе разам узятыя не ў стане. У такой сітуацыі што рабіць, каб знову гэта не было там нейкай крытыкай без прапанову. Мне падаецца, і нават не тое, што падаецца, я ўпэўнены, што уся актыўнасць зараз павінна пераходзіць у рукі розных грамадзянскіх супольнасцяў і групаў. Без аглядкі на офіс. Яны павінны ўзяць гэты працэс абароны беларусаў за мяжой без там, санкцый з боку кабінета ці офіса ў свае рукі. Бо мне падаецца, узровень функцыянальнасці тых структур, якія я на сённяшні дзень узгадаў, мізерны. Толькі вось гэтыя арганізацыі, аб'яднанні былых добраахвотнікаў, яны павінны быць больш актыўнымі, пераходзіць у палітычную прастору, больш публічна знанымі, кантактаваць, камунікаваць, ствараць агульную платформу, просто агульную платформу грамадзянскіх арганізацый, якія вось перастануць быць бюрократычнымі структурамі, да якіх немагчыма дагрукацца. Ну, я спадзяюся, што бліжэйшым часам мы зададзім у прамым эфіры Еўрарады усе агучаныя пытанні камандзіру палка Каліноўскага Паўлу дзядзьку Шурмею. Ён абяцаўся бліжэйшымі днямі завітаць да нас у студыю, так што рыхтуйце свае пытанні. Я спадзяюся, што складзецца ўсё добра і сапраўды гэты эфір атрымаецца, тым больш што дзядзька зараз у Польшчы і здаецца сёння ён у Кракаве, ну і бліжэйшымі днямі абяцаўся быць у Варшаве. Так што сачыце за нашымі анонсамі, а каб не прапусціць гэты эфір, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарады. Безумоўна, подписывайтеся на телеграм-канал Паўла Усова, і то і другое рабіце асцярожна, таму што калі небяспечна, лепш чытайце і глядзіце без подпіски. Калі бяспечна, подписывайтеся, расшэрвайце, задавайце свае пытанні. Ну і безумоўна, глядзіце, доудзельнічайце у, скажем, марафоне галасы над межамі. Ну і чакаю ўсіх 20 снежня на прэзентацыі у Вільні. 18:00. Все, шчасліва, до сустрэчы, жыве Беларусь.